Евангелле паводле Мацвея. Калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца адзін. А людзі, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае гэта месца і гадзіна ўжо позняя. Адпусці людзей, каб яны пайшлі ў паселішчы і купілі ежу сабе». Ён сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж сказалі яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». І, загадаўшы народу сесці на траву, ён узяў 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў і, разламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні людзям. І ўсе елі і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей.